Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта TikTok. А значыць, Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў. І ўсе вы неўзабаве за бліжэйшыя паўгадзінкі зробіце нырца ў свет беларускага тыктоку. Справядлівы ці несправядлівы свет? Несправядлівы, я б нават сказаў жорсткі. Па справядлівасцю тыкток не пойдзеш, хаця вось Лукашенко ж казаў жанчынам на 8 сакавіка: скардзіцеся да мяне у тыктоку, быццам бы ён рэальна глядзіць. Але сёння, здаецца, у нас з табой вось такіх... Гэта была апошняя згадка Лукашэнкі у нашай сённяшняй праграме «Сябры». Далей паўгадзіны чыстых перлін з беларускага тыктоку. Але у таго сяго з вас могуць узнікнуць пэўныя сумневы. Наконт. А раптам вось, Алексей, ты згенераваны штучнай інтэлігенцыяй. Ці, напрыклад, Я уже давно згенераваны. Згенераваны? Ты з гэтай згенерацыі? Прадаў правы на выкарыстанне свайго аблічча. Я думаў, ты нырку прадаў. Не. Да гэтага яшчэ не дайшло. Так вось, першае, з чаго пачнем, парада. Парада, сябры, як адрозніць згенераваная штучнай інтэлігенцыяй ад сапраўднага, натуральнага контенту? Давайте. Як адрозніць відэа, створанае штучным інтэлектам, ад сапраўднага? Вельмі проста. У сапраўдным відэа герой размаўляе па-беларуску. Сябры, мы па-першае, вельмі прыемна, калі героямі называюць людзей, якія размаўляюць па-беларуску, конечно. Вось. Але давайте запомнім гэта. У сапраўдным відэа героі размаўляюць па-беларуску. І з гэтым пачынаем. Ну, слухай, няма ў цябе адчування, што мы неяк не так зайшлі да нашых гледачоў сённяшніх? Не так зайшлі ў хату? Ну, у кампутар, у тэлевізор, у экран смартфона. Трэба было пагрукацца. Але грукацца трэба правільна. Ведаеш што? Як здавалася б, нема тут... Я ведаю, як трэба грукацца. У хату, да? Нема тут, здавалася б, ніякай мудрасці, але ёсць. І на гэтую тэму наш наступны ролик. Стукаючыся ў дзверы, мы не задумваемся, чаму менавіта 3 стукі стандартныя, але насамрэч гэта вельмі даўняя гісторыя. Культуры заўважаецца дыхатамія хаты і двара. Хата – это жаночы пачатак, двор, поле – гэта пачатак мужчынскі. І калі вы са двара хочаце ўвайсці ў хату, вы мусіце пагрукацца 3 разы. Менавіта 3, таму што парог – гэта мяжа паміж светам вонкавым і светам унутраным. І ўваходзячы унутраны свет у свет жывых, вы мусіце пагрукацца 3 разы. Першы стук. 3 разы пачуўшы, трэба пагрукацца 3 разы. Чаму? Дамавіку, душам памерлых. Калі праз парог пераходзіш. Таму менавіта 3. Вось так. То бок, бачыш, хата – гэта жаночы пачатак, двор – гэта мужчынскі пачатак. Кукурузны пачатак – это дзе ў тваёй сістэме каштоўнасцяў? Я да іншага вяду, што і калі ты хочаш з мужчынскага пачатку пагрукацца ў жаночы, то трэба гэта рабіць 3 разы. З умом трэба гэта 3 разы. Не абы-як. 3 разы. Выйдзі і пагрукайся нормально. 3 разы. Слухай, ну вось сапраўдная народная мудрасць аказваецца ў такіх простых рэчах, да, як грукацца ў дзверы. А яшчэ ты ведаеш іншую народную мудрасць. Якую? Так вот, я ў цябе хацеў запытацца, якую? І якраз яна будзе мець дачынення да нашага наступнага відэа. І да вясны, якая нарэшце вясны, конечно. Таму што гучыць яна у нашай хаты. Но вядома, што вясна пакажа, хто дзе сраў. Ну, з народнай мудрасці слова не выкінеш. Ну, вядома. Вясна пакажа, хто дзе сраў, казалі нашы продкі задоўга да нас. І, ведаеце, мелі рацыю. Да, таму што кожны раз прыходзіць вясна, і на беларускіх вуліцах, дзе, як вядома, это самыя чыстыя вуліцы ў свеце. Дарэчы. Вось з'яўляецца нешта вось гэта. Чисто в рай попали еще это. Чему я думаю, что это рай? Ну, просто чей-то.
чисты рай, ну просто жопа. Ну, Вельмі лаканічна і красамоўна. ну кому і жопа рай, як бы что-то сказаць. Гомельскія двары. Але я бачыў шмат такіх відэа, у пэўных як бы распусціліся недапалкі, вось у пэўных дварах, павылазілі замест першацветаў. Вось тут у нас бутэлькі, да. Прычым, мне здаецца, што ўжо было забаронена нейкім чынам прадаваць піва у такой тары. Бачыце, нейкія старыя запасы. Гэта я ўяўляю сабе, гэта нехта ў гэтым шматпавярховіку на чацвёртым паверсе, да. У яго там як в берлогу, да, такі забарыкадзіраваўся скрынямі з півам і такой. Ведаеш, а калі б можна было гэтыя бутэлькі здаваць, то такой бы картинки мы б не убачили. Я думаю, что их бы все хутенько, нават калі б была такая картинка, 10 секунд, их бы все хутенько собрали. Вядома. Смотри, ну, як вядома, чисто там, где не смеццяць. Выкидают смецці, да, на вуліцах. Але ёсць і іншыя прыклады. Ну-ка. Ёсць нават цудоўныя прыклады у беларускім тиктоку. Давайте поглядим. Што здарылася? Як ён гэта... Я акурат... Я думаю, ён зараз недапалак. Гэта супрацоўнікі чаго? Рэм-аўтадора ці Зеленбуда? Не, ну гэта тыя самыя вядомыя на ўвесь свет ізноў жа беларускія аранжавыя камізэлькі. Да? Мы яшчэ спім у сваіх... Да, яны ўжо прыбіраюць смецці. Мы ж спім у ложачках сваіх пасадкаў. Але бачыш, усе пагалоўна паляць. Не, кепска. Гэта з аднаго боку так. Я ж кажу, я думаю, што ён зараз паспрабуе недапала кінуць і типа... Вось калі гэтага хлопца трэба ім заангажаваць, каб уладкаваўся да іх на працу. Да, ён будзе такі... Сваёй сілай думкі і тэлекінезам і ўсімі сваімі фібрамі збіраць смецце. Ну, карацей, сябры, не раскідайце смецце. Ці, калі у вас ёсць магічная сіла прыцягваць толькі што выкінутую бутэльку ў сваю руку, ну, тады можете. А я абавязкова прыцягваць. У яго там быў ёё нейкі механізм, ці вяровачка, ці нітачка, ці гэта цуд божы? Цуд з тиктока. Наступнае відэа, Паша, я падабраў адмыслова для цябе. Зараз паглядзім чаму, але я ўжо бачу там кадр Мінска і туга пачынае крыху сэрцайка, ведаеш, сціскаць. Ну, давайте поглядим. Не очень. Не очень. Ну да, такое себе сапраўды. Это вообще всплеск мира. Вось ты да чаго. Это ж родная Маліновка, у якой я столькі гадоў заслышаў галасоў. Ну, што хочу табе сказаць пра гэты раён. Канешне, там таксама часам можна ўбачыць вось такі краявіды, як з нашага з табой мінула відэа. Як з Гомеля. Да, бо кантынгент, як табе сказаць, розны там трапляецца. Як паўсюль. Вось, але, канешне, маё сэрца з Маліновкай. Вярнуся ў Мінск, калі яшчэ будзе Маліновка стаяць. І адразу едзеш у Маліновку. На сваім месцы. Ну, у прынцыпе, да, з Брэскай. Да, бач мне, і недалёка будзе раз, і ўжо і дома. Ну. Дзякуй, Алексей, парадаваў старачка. Ну, вось вернешся ты, і не толькі можна Маліновку будзе пабачыць. А розныя іншыя месцы? Ты думаеш? Я думаю, і не толькі я так думаю. Так думае таксама беларускі памежны камітэт, які, от я, дарэчы, не разумею, яны на рускай мове. Да, то бок это не для нейкіх замежнікаў з англамоўных, там, франка, польска, моўных краінаў і гэтак далее. Для замежнікаў з рускамоўных краінаў. Але паглядзіце, якая машына уязджае зараз праз памежны пераход у гэтай рэкламе. Польская. Польская ці літоўская, можа, у Літве, здаецца. Разам з Аврій Лавінь. І тут у нас, канешне, россып беларускіх славутасцяў. КДБ
вот это не просто так, мне здаецца, конечно, было, ну, Барысаву арэну, ладно, окей, але песню абрэзалі на самом цікавым месцы. Але такія, ну, у вас есть, калі вы замежнікі завітаеце ў Беларусь, шанец розныя установы, может быть, не свеж гервяты мир, да, а может быть и КДБ Беларусі, а может быть апыніцеся і ў Малінаўцы, калі пашанцуе раптам, чамусьці я не маў гэтай рэкламе, да? Вось, сябры, а вы б куды вот поехали? Вот просто завтра, да? Хто ў Беларусі, да, вот, калі б у вас была такая магчымасць, да, вот, просто сесці у аўтамабіль, у цягнік, да, і павандраваць. Які горад, вот, якое мястэчка, якая славутасць цягне вас, ці дакладней, да якой цягне вас? Але давай мы на сваіх прыкладах. Вось ты куды параіў паехаць? Слухай, ведаеш, я б паехаў рэальна ў мір, але не ў замак, але у кавярню. Там есть такая классная кавярня на галоўнай плошчы у міры. Вось, і там так было класна, так смачна. Она называется Ліхтар 1876. Бач, я памятаю нават праз гады. Я ўжо не быў там, ну, вельмі даўно, можа 5 гадоў. Вось. Так мне там падабалася. Бо замак, я ведаю, я там бываў яшчэ ў 2000-х у пачатку, калі яго яшчэ адбудоўвалі, я там бываў, смецце прыбіраў. Был піянер такі. Ведаеш, туды-сюды. Паднесі, падай. Вось. А вось кавярня гэта, яна таксама ў маім сэрцы. Побач з Малінаўкай недзе. КЛ, ведаеш, літары. А ты куды паехаў? А я поеду у наш наступны горад Жлобін. У Жлобін ты паехаў. І што ж нас там чакае? Зараз, сябры, у наступным сюжэце паглядзім. Слухай, ну з таким анонсом, то ўжо, в принципе, адразу можем глядзець. Завтра в Жлобине открывается большое игровое пространство. Все, что мы любим, собрали в одном месте. Пойдем и покажем вам, что же там интересного и любимого нами. Let's go! Огромная я бы не пошел туда. Стоимость жетонов, берем их и идем в это пространство. Мы будем вытаскивать игрушки. Ой-ой-ой-ой. Бля, яна выцягне докладно. Скользкий человек-паук. Ой-ой-ой. Что? Все некое заходнее. Только акула с Икеей. Ну, серьезно? Это Жлобин? Жлобин, Таких я не видел в Жлобине. Здесь, короче, кидаешь шарик целится. Если попадает в центральную, то бачите, до Жлобина докатилась. Шарики некие докатились до Жлобина. Наши любимые тыкалки. Не только на БМЗ шарики, подшипники. Очень смешные котики. Катя гроза тыкалок. Еще раз. Покупаете шкурку, здесь жетоны не нужны. Катя гроза тыкалок. Я запомню это вырос. Катя гроза тыкалок. Все еще столица игрушек. Понятно вам? Да он сказал... Вось у чым сэнс. Ты ж памятаешь? Конечно, памятаешь. Хто ж не памятае это? У Жлобіне ж закрылі фабрыку цацачную. Да, гэта... Па вырабу цацак. Праязджаеш праз Жлобін і прачынаешся, і раптам... у Гомель або да, табе ў вакно заглядае якая-небудзь цацка. Там іх багата было, я памятаю. Это першае з дзяцінства. Ведаеш, як едзеш у Гомелі, там... Да. І вось што стала з тым таварам... З тым, што захоўвалася на складах. Слухай, ну гэта вельмі крэатыўнае рашэнне, на мою думку. І я нават думаю, што гэтыя памяшканні, былыя памяшканні завадскія, вось перафарматавалі... Так это ж джентрыфікацыя, гэта сусветны тренд, дабраўся да Жлобіна. Хаця, конечно, бачу, я водгукі супрацоўніц гэтай фабрыкі, якія не рады былі б такому выкарыстанню іх цэхаў. Хацелі б далей там рабіць цацкі. Ну вось, можна... Да, ты паглядзі, реально, сімулятор, там ёсць аўтамат-сімулятор жлобінскай фабрыкі цацачнай. Можаш, як она сказала, набыць шкурку? Набыць шкурку. Да, і чык-чык-чык-чык-чык-чык, і ў цябе ўжо там сціч, ці яшчэ што-небудзь. Сябры, ну... Ці будзеце ў Жлобіне абавязкова... Алексей, крыху здзіўлены, конечно, тваім выбарам напрамку для вандроўкі. А я вось у Жлобіне, дарэчы, акрамя як праездам, ніколі не бываў, шчыра кажучы. І таму... Таму, сябры, час наведаць Жлобін. Ну, хорошо. А куды разабрались? А на чым? Вот ты цягнік сказаў, я сказаў... Ну, я цягнікі люблю. Аўтамабіль, я таксама, але МАЗ... Але МАЗ.
Што? Алімаз. Наш алмаз Намаз. нашай беларускай прамысловасці, ён прапановвае нам альтэрнатыву. Ну-ка. Скажу я табе, будзе гучаць як рэклама. Вугле наша праграма пакуль што рэклама Беларусі, рэклама Жлобіна. Ну, а вы кажаце, што незалежныя сродкі масавай інфармацыі Лявузгаюць толькі. Да, толькі ачырняюць. Гаспадарства. Мы толькі за, каб у Беларусі было больш добрага і класнага. Нам за гэтую рэкламу не плацяць. Мас, звяжыцеся з намі. Калі ласка, а то наступным разам не пакажем. Карацей, давайте паглядзім, што ж прыдумаў МАЗ. МАЗ представил автодом белорусского производства. На фоне роста цен на аренду завод решил поймать волну и предложил свою альтернативу съемному жилью. В салоне 2 спальные зоны на 4 человека. Чекай, так это не до подорожжа отрымліваецца. Это для... Еще в автодоме от МАЗа полноценная кухня, столовая и даже туалет с душевой кабиной. На кухне стоит газовая варочная панель, есть вытяжка, мойка со смесителем. По метражу, мне здаецца, в автодоме предусмотрено отапливаемое обогревательное отделение, стоят крепления для 2 велосипедов. 9 квадратных В базовую метров, комплектацию входят мангал, 2 шампуры ровера. и казан. Класс. Производитель говорит, что внутри никто Еще не мангал. замерзнет и не будет изнывать от жары. В автодоме есть теплоизоляция, стоят 2 печки. Вытворца кажа. Отопитель может Насамрэч работать не факт, а 56 вытворца кажа. часов без включенного Так, есть двигателя. печки, Говорят, в автодоме есть от МАЗа обогревальник. будет комфортно в диапазоне температур от Говорят. 30 мороза до 40 жары. Под капотом стоит экономичный Мы ж не дизель ведаем на пока что. 150 Просто- лошадей. Коробка, правда, только Говорится. механическая. Зато есть система курсовой Ну, а устойчивости. якая? Управлять автодомом можно с правами категории «Б». Цену нового чуда техники МАЗ пока скромно не раскрывает. Слухай, ну, Скромно. па-першае, тут ёсць адказ, навошта в аўташколах у Беларусі ўсіх вучаць На на механіцы? механіцы. Ну, Вось, нормально. калі ласка, калі не навучыцеся на механіцы, не Не зможаце зможаце вадзіць у гэтым цудзе тэхнікі аўтадоме МАЗ. Ну, па-другое, як на мяне, так для падарожжаў выглядае прям салідна. супер топ. Да. Адзінае ў мяне пытанне. Нават У відэа сказалі, што Нават ён... прыбіральня ёсць унутры. То бок ты не прыедзь куды-небудзь і схадзі ў лесок. А лесок заўсёды з табой. Ну, можна і так сказаць. Але ў мяне адно пытанне, а ці ёсць там, прабачце, вогнетушыльнік? Ну, напэўна. Бо мы ведаем, як тэхніка Ад аўтобусная МАЗ мае які выбухны характар. З імпартазамешчанымі камплектуючымі, з якіх гэты аўтобус, уласна кажучы, і сабраны. Ці напэўна, таму ў відэа сказалі, што там ніколі не змерзнеш. Алексей, ну, цяпер І ужо... мангал ёсць, і казан. Дзякуй табе. Цяпер ужо гэта ўжо не так выглядае, як рэклама. Але штука, мне здаецца, добрая, цікавая. Ці карыстаўся падобным домам на колах наш наступны герой? Дарэчы, Герой. знакаміты Гость. персанаж. Пра яго ўжо некалькі месяцаў там-сям всплывае. Ягоныя відосы, карцей, сэнсу тым... Всплывае, да. Сэнс у тым, што паляк пераехаў у Беларусь на праўду. Да жонкі. Я чытаў, што ён уже вярнуўся назад. Так? Да, ўжо была інфа, што ён вярнуўся назад. А што так? Але, ну, відаць, ездзіць туды-сюды. Можа сабе дазволіць. Да, ведаеш, але імпэту крыху так стала менш. Зменшылася. Да, то бок першыя яго відосы былі ўвогуле. Вау! Я ў Беларусі, да тут. Я памятаю, да тут всё. Дыш, калі ён спрабаваў нейкія беларускія стравы, і ён не мог з'есці селядзец разам з бульбай. Чамусьці... Я не ўяўляў, як гэта... Дзіўна, гэта ж база. Як гэта спалучэнне магчыма. Вось для гэтага селядзец у вяршках. Яшчэ з шакаладам селядзец бы пакаштаваў. Ну, ты ж ведаеш, у крамах прадаецца. Ну да, але селядзец з бульбай, то ж база. Не ведаю. Карацей, давайте паглядзім свежы выпуск з гэтага серыяла «Я паляк, жыву ў Беларусі». І тым ганаруся. І таму... Я живу в Беларуси, поэтому у меня дома всегда есть что? Сало. Это не сало. Я живу в Беларуси, поэтому всегда вместо кока-колы покупаю белую колу. Я живу в Беларуси, поэтому я всегда знаю, почем доллар. Кстати, почем доллар? Почем доллар? Ага. Доллар. Я живу в Беларуси, поэтому часы у меня не Rolex, только Uzi. Видно?
Tylko nie знаю, почему 4 odwaliłaś. Хотя 4 почти нету. Где ж это пошло не так? Я живу в Беларуси, поэтому, если не получается сгонять в Польшу до Бедронки за покупками, я покупки делаю где? Конечно, в Грошку, потому что это тот же сам вайб. Слухай, почекай, ён жыве ў Беларусі і все яшчэ думае, як у бедронку зганяць за покупкамі. Таму што, відаць, Бедронка галаўнога мозга. акцыі з бедронкі, зніжкі гэта легендарныя, яны это на ўсё жыццё. Але я хочу сказаць, што ён паказаў, я просто ў шоку. У Польшы ёсць сетка, якая называецца Грошык. Я думаю, што ён на гэта і намякае. І ў яе абсалютна адзін у адзін такая шыльда, аўтэнтыка. вось такі ж лагатып, як у нейкай крамы у Брэсце. Што адбываецца, цікава? Это франшыза ці банальны крадзеж? Паўзучая паланізацыя. Паланізацыя. І грошы, галоўна, бачыш, ён такі да свайго цягнецца. Да? Думае пра долары, але лічыць кожны грошык. Атрымліваецца так? Каламбурыста. Ну, карацей, конечно, класна, што яму на словах пра белаколу самому стало смешна, а яна яшчэ там была нейкая зеро, белакола зеро. Па-першае зеро, а па-другое без кофеіну. Без кофеіну, ну, конечно, адкуль же там при таких ценах кофеін? Там цикареін, можа быць, які-небудзь. Не, ёсць такое, не? Можа быць, у Беларусі у цяперашняй уже ёсць. Карацей, не выглядае ўжо гэты пан такім загавораным, задаволеным, але Беларуся... Што ж здарылася ввогуле? Баюся, што пасля такіх ролікаў можна і у міліцыю трапіць на размову і на фоне дзвярэй відэа запісаць. А можа быць, яму лучш падорыць новы гадзіннік, ведаеш? З чацвёрачкай. З усімі лічбамі. З усімі, да, на сваім месцы. Ну, наступная знаходка наша, відаць, якраз, каб гэты паляк з Брэста не сумаваў, давядзецца, што па роднай бядронцы. Да, давядзецца, што праўда з'ездзіць у Мінск, але там яго чакае нечаканае. Ножа. Ну да, 2,10. І не толькі чытаю, это нейкая пагроза нават была, мне здаецца. Абураецца. А беларускі, ведаеш, які? 481. Выдавачкі. Ну, я не ведаю, дарэчы, які там працяг, але направду, што абсалютна мае рацыю. Мужчына, вось вам і імпартазамяшчэнне. Драўляныя ножы, зубачысткі, это чамусьці беларуская прамысловасць не можа асвоіць. Ну, прынамсі, па тых коштах, па якіх гэта прапануе прамысловасць суседняй краіны. Ну і нейкая іронія, конечно. Суседняй і варожай, давай так. Варожай, да, адгарожваюцца уже ад этой варожай краіны, уже забараняюць уже весці адтуль там і то, і сё, піва, касметыку, да, уже абвясцілі, што ў Польшы там кошты растуць просто шалёнымі тэмпамі. І замерзаюць. Все роўна. Ідзеш па беларускай краме, ножы, так не просто ножы, да, зроблена для бедронкі, блин. Ток нехта ўзяў з бедронкі скрыню этих, не ведаю, ножей, да, неяк. То бок ты думаешь, гэта просто нейкая афера? Афера. Безумоўна. Ці не ведаю. Ты думаешь, бедронка взяла зробленыя для бедронкі ножы і продала? Ведаеш, я бачу... Паўзучая паланізацыя, ты у Польшчы ёсць такое свята, тусты чвартак перад вялікім постам, значыць, все аб'ядаюцца гэтымі пончыкамі, і яны тут каштуюць сапраўды капейкі, і я бачу скрыню тых пончыкаў, пасля ўжо свята. Кожны пончык каштуе 5 грошай. Так. Да. Я бачу цэлую скрыню тых пончыкаў уже дзесьці прадавалі на рынку ва Ўкраіне. Бачу? Ясна. Там, можа быць, і тут таксама была акцыя на гэтыя ножы, і зубачысткі просто прывезлі. Наўрад ці гэта, ведаеш, там па накладных, Белмаркет замаўляе ў бедронкі нейкія там тавары. Палец у рот не кладзі, гэта называецца, да? Што ты адчуў бы, Алексей,
калі б ты тебе на вуліцы падышоў беларускі міліцыянт і сказаў: а покажи Телеграм. Что там у тебя в Телеграме? Я бы адчуў халадок у штанах. Ну, добра, что холодок, а не теплыню. А не... Калі ты разумеешь, про что я. І, напэўна, я б сказаў, што ў мяне няма. Телеграма, да. Ну, а табе яшчэ трэба павучыцца крыху прадумаць сваю рэакцыю. Але, сябры, гэта рэальны выпадак. І наступны наш сюжэт я заглавіў як мент-эксперимент. Эксперимент. Да, давайте поглядим. Сегодня мы снова проверим, поверят ли белорусы клону голоса своих друзей или близких. Не хотите принять участие в социальном эксперименте? Давайте примем. Проверяем, насколько наши граждане осведомлены о новых схемах мошенничества. Смоделируем ситуацию. Вашим телеграм-аккаунтом завладел злоумышленник. Основываясь на образцах ваших голосовых сообщений, он делает клон вашего голоса. Конечно, все для... Мент подыходит, то, видишь, и что тебе просит на уроке, ты отмовишься. Сделаем его клон и отправим кому-то из ваших друзей либо близких. Всем привет, все прекрасно, день прошел супер отлично. Сейчас я сформирую голосовое сообщение, отправлю вам его. Вы мне только напишите сейчас в Телеграме. А сейчас Вот, не я один таки, Паша. И он выдалил аккаунт, нельзя. В кишени просто, ну. Ну это... Что сказать? Белорусы, яны такие... Крыху, конечно, палевно атрымалася. Ну, 20. Карина. Сэнс у тым, што яны мадэлююць голас з дапамогай гэта прекраснага ноутбука. Чакай, якой фірмы быў ноутбук? Зараз наступны раз. Зараз ён з'явіцца наступны раз, мы пабачым, што это ноутбук Apple. Але там же абмяркуюць, што сапраўды скінула 20-ку. Скінула 20-чку. Так, ноутбук знаёмы, мне здаецца. А что это у тебя российская карта? Маринка, у меня с российской карты оплата не проходит. Очень похоже. Конечно, похоже. Она только что это сказала своим голосом. Я что-то не разумею модулирование голоса. Як отбывается. Это пранк от блогера. Маринка-то оказалась не просто такая... Точнее, это вы не простая девчина. Госслужащая блогера. Это вот у нас блогер госслужащий в кадре. На зарубку отрывливается. Какой вы можете совет дать другим людям? Ну, добре, я думаю, что все зразумела. А ноутбук там, наколькі я убачыў ад вядомай амерыканскай фірмы з яблыкам. Ведаеш, я бачыў у Threads, дзе ў Беларусі набыць Apple. І адказ у Store у отделе Fruits. Типа, вось такое. Окей. Карцей, там раяць, ты бачыў, там раяць кодавыя словы. Загадваць паміж людзьмі, каб верыфікаваць камунікацыю. Сапраўдны чалавек. І ў нашым выпадку, конечно, это мусіць быць якое кодавае слово. Шуфлятка. Адразу можна адсекчы частку людзей з расійскімі картамі. Сфармулюю. З расійскімі картамі. Это так, да. Але чаму яны, прабачце, давайте разберем гэта відэа, там вельмі шмат цікавых нюансаў. Па-першае, ноутбук Apple. Ну, слухай, ты хацеў бы, каб гэта быў ноутбук з гордай літарай N на... Гары Парасон хацеў бы, каб быў. Або, можа, Apple гэта канфіскаваны ў якіх-небудзь там айцішнікаў, экстрэмістаў, якія заехалі туды, да? Па-другое, ну ты дагаварышся, забяруць у чалавека нармальны ноутбук і дадуць яму гэты чемодан. Купляйце беларуская, пятніца, дзень марта. Добра, другое, давайте змадэліруем сітуацыю, як казаў адзін з удзельнікаў гэтага відэа. Да вас на вуліцы падыходзіць чалавек у форме і просіць паказаць Telegram, бярэ узор вашага голасу, записывае сабе кудысьці. Да, далей для віду развод сяброўкі, туды-сюды. І што ж ёсць? Яшчэ у вас возьмуць... А навошта ему адбіткі пальцаў? Па-перша, вас яшчэ здымаюць, то бок яшчэ ваш твар. Да, з гэтымі данымі, я думаю, ўжо можна набраць крэдытаў вышэй крышы. Карацей, даверлівыя беларусы ўсё ж такі. Ну, або гэта менты выйшлі на новы ўзровень. Відыш, такімі вось... Так я кажу, што калі гэта не мент, а махляр,
Ну, дарэчы. Калі ён просто збірае такім чынам пад відам не паказаў ім перформанса. Ксіву. Яны ему поверили на слово. Значит, форма, все. Ну, форму... Такую форму можно набыть в любым мусторг. Ну так, але, дарэчы, ведаеш, што там забаронена ў ёй хадзіць, бо штраф. Ну, калі ты махляр, то... Ну, яна можа быць... Махляр можа хадзіць у форме міліцэйскай, але яна мусіць быць неяк відазменена. Ну, можа, яна і была відазменена. Ну, ладно, у гэтым выпадку можа і не, да, але... Карацей, мораль такая, сцеражыцеся, калі ласка, міліцыянтаў ці людзей у міліцэйскай форме, да, якія падыходзяць да вас на вуліцах і просяць паказаць тэлеграм. Бяжыце. Наступны наш ролик і дрэнная навіна для людзей старэйшай катэгорыі, для гледачоў 50+. Радзей, Белпошта займаецца эйджызмам. Моладзь знайшла спосаб абысці ўсіх гэтых людзей у чэргах на Белпошце. Это просто замах на святое. І давайте, ну, заодно, кому меней, то глядзіце, як гэта можна зрабіць. А кому болей, глядзіце, якая пагроза навісла над нами. Сегодня сходила на почту и узнала одну интересную вещь. Оказывается, можно обслуживаться без очереди. Я, например, не знала. Увидела на почте такое объявление, проверила, реально работает. Скачиваем приложение Белпочты. В огуле это не без черги. Отделение, выбираем нужный адрес. Не, ну просто ты приходишь под свой час. Выбираем нужную дату, время. Записаться можно. И в Вайбере мне пришло смс с кодом. Теперь идем на почту, на табло выбираем предварительное регистрацию. Чему в Вайбере? А ну что, это Белпошта. Нема Вайбера. Але глядзі, дзяўчына прыйшла до свайго часу, як бы, і ёй за 3 хвилин до того, потому что не было чарги. Потому что когда спешишь, по закону подлости всегда самые длинные очереди. То бок з аднаго боку, у прынцыпе, яна без гэтага талончыка, і яна прайшла, не, яна прайшла хутчэй нават. Яе ж і так паклікалі за 3 хвіліны да таго. З іншага боку, калі б была чарга, я ўяўляю сабе, вось ты ўяўляеш сабе, ты памятаеш гэтыя вось паліклінікі, да, і а я по записи. Вот. А у нас и вот такая пошла мимо всех, пошла и зайшла. Это все. Это спасаваная карма на 2 гады. Зато ведаеш, людям у чарзе, ім же ж сумна трошки, ім же ж трэба ўсё роўна кагосьці паабмяркоўваць, там папляткарыць, так далей, так далей. Ну вось будзе ім нагода. А зрэшты, чаму ты кажаш, што бабулькі таксама, ведаеш, і дзядулькі могуць сабе ўсталяваць гэтую аплікацыю і скарыстацца такой жа паслугай, але бачыш, тады сацыяльны вось гэты кантакт, па які яны ўсё ж такі ходзяць у гэтыя пошты, паліклінікі, рынкі і так далей, ён вось... Ну, тады яны не будуць усталёўваць яе, да, каб мець гэта сацыяльны кантакт. То есть, таму я і кажу, што нейкая несправядлівасць. Белпошта займаецца не тым, чаго ад яе чакаюць. А на пасылкі пастаўце пачкаматы. І ўсё. Ну і скончым мы, ведаеце, крыху такой доўгай, але вельмі цікавай тэмай. Old but gold. Гэта гісторыя, у якой быў працяг і нават не адзін. Пачалася яна з бацькі, з хітрага бацькі, якому трэба было накарміць дачку. Нейкім чынам накарміць несмачнай капустай. Я сказаў, што он не хітры, ён просто, ну, вельмі кемлівы. Кемлівы, вось. І што ён придумал гэта белорусский батька. Сначала нужно кушать капусту, после капусты можно есть печенье. И то, если капуста была с мяском. Вот, видишь, как написано? Да. Нельзя открывать, если не съели капусту. Нельзя открывать. Ну, ясно. Видишь, как написано? Теперь доведется... Да, это даверлівыя беларусы, да, вось з гэтага ўзросту. Так, а не разумею нічога. Нас пачынаюць... Але бачыш... Видишь, в бюллетене написано 80% за Лукашенко. Да. Карацей, бацька придумал прочитать фейковую инструкцию, і гэта ўсім спадабалася вельмі. Да, прыём ацэнілі, магчыма, цяпер тысячы маладых бацькоў карыстаюцца гэтым лайфхакам. Што прыдумаў зрабіць слодыч? Давайте паглядзім. Гэтая фабрыка, на якой была выпушчана гэтая пачка печыва. Падхапілі, карацей.
А вы читаете инструкции производителя. И цяпер там написано, бачыш, что... Кушать капусту, после капусты можно... Да, нельга открывать, калі не скушал капустку, асабліва з мяском. Да? Взяли ягоныя словы і надрукавалі, каб яшчэ было прасцей, да, каб не трэба было нават нічого вдумляць, нічого не трэба было падманваць, все на печыве напісана, спачатку капуста, адмысловае печыва, а потым печыва, адмысловае печыва для дзетак, якія не хочуць з'есці капусту. Здавалася б, дзе сувязь, а вось яна. Зачем нужно жрать капусту, если есть картошка? И что ты думаешь? Что я думаю? Что ты думаешь? Залетела? Ну, добра, вельмі добра. У добрым сэнсе гэтага слова залетела гэтае відэа, залетела гэтая ідэя, і цяпер дзяўчыны, якія яго прыдумалі, да, якія прыдумалі перанесці гэта на упакоўку, вось толькі слодычы, я думаю, праз гэта не задаволены, таму што здарылася з імі. Што? Давайте паглядзім. Мы ушли со Слодыча. Сегодня был наш последний рабочий день. Ну як же так? Это была наша первая работа. Этот год был невероятно ярким, насыщенным. Мы много чему научились и достигли, собственно, вот, хова. Все это праз капустку, праз з мяском. Ну нічога, доўга яны на вуліцы. Ты глядзі, кар'ерны рост, кар'ерны рост. Цяпер будуць друкаваць такія самыя паведамленні на этикетках з шакаладнымі цукеркамі. Гэтыя цукеркі можна есці толькі пасля таго, як ты з'еш капустку з мяскам. Вот они крыху, конечно, больш абсурдна гучыць, чым наконт печенек. Чаму? Ну, это вот мои харчовые стереотипы. Вот я не уяўляю себе шоколад побач с капусткой с мяском. Да, вот. Яны атрымліваюцца, яны звязаныя ў нейкую одну гісторыю, разумееш? І вот у мяне разрыв... Пасля капусткі з мясом ты есі чакалядку. Карацей, сябры. З гарбаткай. Парадуемся за крэатыўных дзяўчын беларускіх, у якіх, ну, гэта кар'ерны рост, мне здаецца, с... Ведаеш, цукеркі без шоколаду прадаюцца заўжды танней у крамах, чым цукеркі з шоколадом, тому что вот тому что, да? А печыва? Ну, а печыва, відаць, яшчэ танней, конечно. Вось, і будуць нас атрымлівацца радаваць далей, потому что пачынаецца это як? Ой, ну вот, это наш апошні працоўны дзень, быццам бы накасячылі, да? Але вау, мы ідзем працаваць на легендарны савецкі бренд «Коммунарку». Ну, усім у гэтым годзе, у гэтым месяцы, у гэтай вясне кар'ернага росту, усмешак, грашэй, паслухмяных дзетак, у каго яны ёсць. Зараджаем, калі вы глядзелі. Кожнага з вас было сала і грудзіначка. І грудзіначка. Калі вы даглядзелі наше відэа до конца, зараджаем вас на суцэльны пазітыў, сябры. Алексей Сапрыкін. І Павел Свярдлоў. Тик-ток. Наступнага нырца ў свет тик-току дадзім праз тыдзень, другі. Пабачымся. Пакуль.